Молимся. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Много информации, понимаете, сразу все улетело, где нахожусь. Песню заслухався, Валя Пригожа спевала, поэтому так это. Падчас гэтай святой імшы молимся и просим Бога Всемогутнага об Божьей ласце, дарову Духа Святого, здоровья для Станислава Лысага. Молимся так само про заступництво отца Фабияна. И просим Бога так само падчас імшы для померлого Геннадия Янковского, первый год после смерти, Володарство Небесное для его. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Боже Боже, Володару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Ранку Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим ухваляє Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, ласкавый Ойче, Ты спаслав на свет Своего Сына, Слово правды и Духа освячения, каб открыть людям Твою дивосную таямницу, учини, каб мы, вызнаючи сапраўдную веру, спознали вечную хвалу Троицы,
и отдавали пошану одиному всемогутному Богу, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей владарицу едности Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Amen. Читання книги Зходу. У тыя дні Майсей, устаўшы з самай раніцы, узышоў на гару Сінай, як загадаў яму пан, і ўзяў у рукі свае дзве каменныя табліцы, і сышоў пану в облаку, і стаў там паблізу яго, і ён абсвяціў імя пана. І прыйшоў пан перад ім і ўсклікнуў: «Пан, пан Бог, міласэрны і літасцівы, доўгоцярплівы і шмат міласцівы, і праўдзівы». Майсей адразу ўпаў на зямлю і пакланіўся Богу, і сказаў: «Калі я знайшоў падабанне ў ачах Тваіх, пане, то няхай пройдзе пан сярод нас, бо народ гэты цвёрдага карку. Даруй беззаконні нашыя і грахі нашыя, і зрабі нас спадчынай Тваёй». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Имя Твое, Пане, хвалебное и возвеличенное навеки. Имя Твое, Пане, хвалебное и возвеличенное навеки. Благословленный Ты, Пане, Бог отцов наших, полный хвалы и возвеличенный навеки. Благословленное святое имя славы Твоей, хвалебное и возвеличенное навеки. Имя Твое, Пане, хвалебное и возвеличенное навеки. Благословленный Ты в святыне Твоей святой славы, прославленный и возвеличенный навеки. Благословленный Ты на троне Твоего владарства, прославленный и возвеличенный навеки. Имя Твое, Пане, хвалебное и возвеличенное навеки. Благословленный Ты, який бачиш глибині, який сидиш на херувимах, хвалебный и возвеличенный навеки. Благословленный Ты на склепении неба, хвалебный и возвеличенный навеки. Имя Твое, Пане, хвалебное и возвеличенное навеки. Читание другого послания святого апостола Павла до Коринтянов. Браты, радуйтесь, будьте досконалыми, сутешайтесь, будьте однодумцами, живите в спокое, и Бог любови и миру будет с вами. Витайте один одного святым поцелунком. Витают вас все святые. Ласка Пана Иисуса Христа и любовь Бога и едность Духа Святого с усими вами. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, алілюя, алілюя. Алілюя, алілюя, алілюя. Хвала
Пан з вами. и с Духом Читание Святого Евангелия паводле Яна. Хвала. Бо так полюбил Бог свет, что отдал Сына Своего Одинародного, каб кожный, кто верить у Его, не загинул, але меў жыццё вечнае. Бо не послал Бог Сына Своего у свет, каб судить свет, але каб свет был збавлены праз Яго. Кто верить у Яго, не будет осуджены, а кто не верить, той уже осуджены, тому что не поверил у имя Одинародного Сына Божьего. Гэта слово Пана. хвала Тебе, Христ. Сядьте, коли ласка, поважанные. Мы верим у Бога. Мы ведаем, что Бог один, Отец наш наилепший, Створитель неба и земли, Суддя справедливый. Про это сегодня пишет Евангелие. Читаем сегодня в книге з Исходу такие слова, які характеризують Пана Бога. Пан Бог милосердний, літостивий, довготерпливий, шмат милостивий і правдивий. Характеристики. Бачимо далі. Моисей падає на землю і поклоняється Богу. І просить даравання беззаконняў, даравання грахоў, і каб зрабіў сваёй спадчынаю. Напэўна, хтосьці зашоў быў да касцёла, як я удзяляў шлюб, не удзяляў, благословляў шлюб, бо шлюб, знаете, это такая гісторыя, калі удзяляюць адзін аднаму сужонкі, то есть маладыя, уделяя жонка мужу, муж жонцы. Шлюб это что такое? Я шлюбую, я присягаю, так мы можем так перевести, как зразумець, присягу такую складаюць. А ксёндз выступае сведка касцёла і благословляя эту, благословляя, подтверждая эту ихнюю присягу. Яны затым расписываются, что они так присягнули перед Паном Богом. Яны присягнули перед Паном Богом. Вот у нас, у нашей традиции католицкой так разумеется заўсёды шлюб. Вот как вы зразумели поміж іншими. Ну и я там сказал такие слова, дорогие браты и сестры, что бачим, что Пан Бог даруе беззаконие наши. Он не вспоминая беззаконие наши. Он даруе нам беззаконие наши. Человек кается. У серці своїм кається, говорить: Пані Божа, я прошу пробачення за це все. Коли ми звертаємося до Бога і просимо пробачення, Бог нам дарує. А буває, чоловік так чинить, успоминає некий учинок, який був недостойний, негодний такий чоловіка навіть, як чоловіка не тільки християнина, то чоловік починає переживати, чоловік починає сам себе мучити, чому я так зробив, а що це таке, як я так мог. Це вже, видите, виноситься пихою чоловік. Як я так мог зробити? Чому я? Це вже дьявольське, понимаете? Это уже дьявольское. Он уже себе мучить, себе знутри з'їдає. Это дьявольское. Все, что вредит нам, нашему телу, нашей душе, это от дьявола походит. Поэтому, коли что-нибудь улезе в голову нам, вы завсёды скеровуєте: Боже, пробач мне. Боже, каб не з'їдали себе. А чому я так? Видите, люди себе з'їдають часами некими здареннями. От, каб я там дома був, то мама не померла, то тата не померла. А я було 90 год уже там мамі читати, там, чи 100, понимаете. Ну, там очередь пришла уже давно, этот самый, каб я там был, то, знаете, вот, и начинают съедать себе сами, съедают, и начинают себе мучить, ось, себе виноватыми робить. Это дьявольское. Хто робить? Глядите, в Біблії написано, цікаво, у книзі Йова, у Старым Заповете, на початку этой книги пришли дети Божьи до Бога, там было так написано цікаво, ангелы Божьи, и пришел сатана. І що сатана робив? Там цікаве таке. І він почав обвинувачити справедливого Йова.
Адразу пачаў яго вінаваціць, а яго грахі такія, яго грахі такія, яго грахі такія, яго такія грахі. А каб ты яму ўсё забраў, дык ён бы цябе тады паліваў бы цябе ўсімі, што вот. А каб ты яму так зрабіў, то ён бы цябе гэта было. Паглядзіце, якая палітыка д'ябла. Абвінавачыць чалавека. Христос, калі сабраў сваіх вучняў, тоже так цікава сказаў, прасіў айца за вас, бо д'ябал прасіў, каб прасеяць вас як пшаніцу. Што гэта значыць прасеяць? Гэта значыць увесь гэтыя патрухі вашыя дастаць, каб вам паказаць вас, якія вы негодныя. Таксама ў гадзіну смерці, дарагія браты і сёстры, калі чалавек памірае, таксама з ім творыцца такая самая історыя. Д'ябал стаіць і чалавеку: да што ты? Ты збаўлення хочаш? Какое збаўлення? Какое збаўленне? Ты нарабіў гэтага, ты нарабіў гэтага, ты нарабіў гэтага. Цябе збаўлення, цябе прабачэння няма ніякога. Няма ніякага прабачэння. Ты пекла пайдзеш роўненька. Так сведчылі многія святыя, што вось яго такая палітыка д'ябла, каб толькі абвінаваціць чалавека. Абвінаваціць у прошлым, у тых недасканаласцях, якія рабіў чалавек. Так, чалавек за свае недасканаласці, за свае грахі будзе, і, кажуць, уже адказвае на гэтай зямлі, уже церпіць часамі з дапамогай д'ябла. Але калі паспавядаецца, то яму не страшныя гэтыя д'ябальскія абвінавачанні. Я ведаю, што я паспавядаўся, я ведаю, што я пачуў прабачэнне, адпускаюцца табе грахі. Хіба не сказаў граха, як не сказаў, якая та споведь. Тады, чалавеча, падумай, што робіш. Трэба гаварыць грахі ўсе на споведзі. Калі хочаш, каб Бог табе прабачыў. Не дай Божа, саромеешся сказаць, умоўчваеш грэх, затойваеш грэх. Гэта вялікі, пры гэтым становіцца вялікі цяжкі грэх, яшчэ дадатковы, бо ты займаешся святакрацтвам. Што гэта? Крадзеш святыя рэчы. Што тут святое украў? Ты украў споведь. Украў. А украсці гэта грэх. А яшчэ святое украў. Тут увогуле такі вялікі грэх. Поэтому споведь існуе не для таго, каб нас прыніжыць, але каб чалавек пакаяўся, вызнаў перад Богам і гаворыць: прабач, Боженька, я больш не буду. І чуе: адпускаю табе грахі твае ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Адпускаю. Як фарысеі і кніжнікі спахваціліся: а хто можа адпусціць грахі? Калі Езус сказаў хвораму: адпускаюцца табе грахі. А хто ж мог? Хто ён такі? Толькі Бог можа адпусціць грахі. Толькі Бог можа. Хто ён такі? Часамі тоже. А хто такі ксёндз? Як ён адпускае грахі? Толькі Бог. Некаторыя нават прыходзяць: спавядаюся, Боженьку. Не гавару, не Боженьку спавядаешься. Ксяндзу спавядайся, к сожалению. Или к радости. Или яшчэ каму. Бо Христос сказаў сваім апостолам: каму адпусціце грахі, наце Духа Святого, возьмите, примите Духа Святого. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім затрымаеце, на тым будуць затрыманыя. Каму адпусціце, таму будуць. Христос сказаў сваім апостолам, і так з пакалення на пакаленне праз рукапалажэнне перадавалі, якіх хто б не быў. Але калі мы чуем ад святара: адпускаю твае грахі тваё імя Айца і Сына і Духа Святога, мы ідзем з радасцю, пацешаныя. По крайней мере, у мяне тады так. Не ведаю, як хто другі. Калі я спавядаюся, я заўсёды адыходжу з радасцю, суцешаныя, што я пачуў гэтыя словы, што адпусцілі мне маі грахі, маі правіны. А кажуць, есть заўсёды чалавеку за што пакаяцца. Я гэта адкідаю ў сметнік. Карзіна называецца па-камп'ютарскі, да, карзіна, сметнік, да. Адпускаю, мала што кідаю ў карзін, такі што палю, каб яго не было гэта. Нажимаю, ачышчаю гэтую карзіну, можам сказаць. Споведь ачышчае. Ты прабачаеш, ты кідаеш, але ачышчаеш гэту карзіну канчаткова праз споведь, она знікае, увогуле знікае ў нікуды. Поэтому, дарагія, вось для нас вось гэта значыць нашая вера. Гэта значыць нашая вера, што мы развітваемся, веруючы чалавек развітваецца беспаваротна з тым прошлым, за які трэба пакаяцца.
дзякуе Богу за тое, што сумеў нешта зрабіць добра, і дзякуе Богу, што Бог дараваў яму тое дрэннае. І цяпер, глядзіце, Маісей прыйшоў на гару Сінай, да? Прыйшоў на гару Сінай. І што яму пан Бог даў? На табе табліцы. Што такое табліца? Ну, ведаеце, што такое табліцы. Што такое табліцы, якія Маісей атрымаў ад Бога? Што там было напісана на гэтых табліцах? Там было напісана 10 Божых приказанняў. 10 Божых приказанняў. Заўсёды, калі вы бачыце Маісея, дзе выяву, якую Маісея там на абразах, ці што ён заўсёды трымае гэтыя табліцы, дзе цифры напісаны рымскі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 Божых приказанняў, говориш, вось табе табліцы, я даю табе сёння, пачытай добра, і заўтра паводле гэтых табліцаў, паводле таго, што ты прачытаў і пазнаў, жыві. І ўсё. А заўтра жыві. То есть сёння ты пазнаў, заўтра ты жыві. Не глядзім на учора. Не глядзім на учора. Учора было учора. Учора было учора, і яно ніколі не вернецца. Дарагія браты і сёстры, вельмі небяспечныя тыя людзі, якія вяртаюцца да учора. Вяртаюцца назад і гавораць, каб мы тады гэта, я ж ужо вам згадаў, каб я там быў, то гэтага не было, каб... Ну, дарагія браты і сёстры, ужо што было, то было, і ты там не быў. Это гісторыя, як кажуць, прайшла гэта дні. Учора, нават Бог на учора не звяртае, ён прабачае нам учора, але гаворыць, глядзі сёння, жыві заўтра. Заўтрашнім днём жыві, ты старайся заўтра, як наступіць заўтрашні дзень для цябе, як наступіць заўтрашні дзень для цябе, старайся жыць паводле гэтых, таго, што напісана на табліцах Божых приказанняў. Дзе яны знаходзяцца, Божыя приказанні? Яны знаходзяцца ў Святым Пісанні. Христос нам тлумачыў, як жыць. На пачатку Маісей вам сказаў, але на пачатку было так. Христос нас вяртае да Божага жыцця, да жыцця, якое было на пачатку, да жыцця нават перад першародным грахом, якое было для сумеснага жыцця з Богом. То есть чалавек мае магчымасці. Так, трэба шмат старацца, каб жыць як на пачатку, каб жыць з Божай ласкай. Бо Христос нас туды вяртае. Христос гаворыць, як трэба туды дайсці, якім чынам. Бо Бог нам даў гэтага, і мы праз Христа вяртаемся туды. Глядзіце, як Троіца Святая дзейнічае ў нашым жыцці. Мы праз Христа вяртаемся туды, дзякуючы Христоваму вучэнню. А хто дае нам сілу вярнуцца туды? Мы ведаем, як туды ісці, як туды вярнуцца, а сілу дае Дух Святы. Вы паглядзіце, калі быў дзень Пяцідзясятніцы, што сталася? Шум, агонь, так, аж агонь Божы падпаліў вучняў, што яны выйшлі, яны не баяліся, яны ведалі ўжо ўсё, для іх стала ўсё зразумела, як трэба ісці, яны не аглядваліся, яны ішлі, у іх сіла Божая была, ласка Божая была. Дух Святы даў гэта, дзеянне Божае. Сёння як Дух Святы, а сёння мы гаворым, нема там гэтага, нема тага. Есть у нас табліцы, это значит, Святое Писание, есть Божие приказания, да? Есть. Есть. Ці нема? Ёсць. Да? Ёсць у нас вучэнне Христа. Христос гаворыць, так, за шагам, ідзі. І Дух Святы таксама дзейнічае. Пра як дзейнічае Дух Святы? Христос дзейнічае праз споведь, ласка Божая, да? Это першае. Другое, праз камунію, праз найсвяцейшы сакрамент, да? Ласка Божая. Праз намашчэнне хворых, праз сакраманты, сужэнства, святарства, праз хрост. Дзейнічае Дух Святы. Ён натхняе нас. Прыйдзіце да касцёла, да? Иногда там прыйдуць толькі на хрост, да? І забыліся, што далей есть. Да? Прыйдуць, але пахрышчаны, вспоминаюць. Бывае, на шлюб успомняць, што пахрышчаныя. Ну, а бывае толькі ўжо як хаваць трэба. На похараны успомняць, што пахрышчаныя. А шляліся невядома дзе, цягаліся да гэтага часу. Да Бога даже не прыйшлі. То адзін туды пацягнуўся, другі туды пацягнуўся, трэці там. А потом родныя ўспомнілі, яго ж хрысцілі, началі шукаць. А дзе яго хрысцілі, да?
Дзе яго хрысцілі? А хіба ў касцёле хрысцілі, і ўжо тады ксяндза дастаюць. Трэба пахаваць яго ж, трэба ж яго гэты, а ён быў такі добры, а ён быў такі, а ён быў такі, а то, што не верыў у Бога. Тут пытанне паўстае. А то, што не верыў у Бога, ніякімі кажуць ніяк. А то ж нават прыказання не ведаў, што такія існуюць. Ну, да гэта ж, ну, але ён жа ж тут так, вот ён жа ж быў справядліў, чи яна была справядліва. Дарагія браты і сёстры, вось сёння у нас свята Найсвяцейшай Тройцы. Гэтае свята нас натхняе, як мы павінны верыць у Бога у Тройцы. Это, можа, тэорыя Бог у Тройцы, кажуць, мы разумеем, але ў практыцы як павінны дзейнічаць. Гэта свята нас схіляе да практыкі веры ў Бога. Поэтому чуть-чуть, калі вы былі ў споведзі, вы развіталіся з прошлым. Не тармасіце сябе прошлым, але жывіце сённяшнім. Сённяшні дзень, сённяшнія прыказанні, вы іх разумееце і плануйце на заўтра. Плануйце на заўтра. Як я заўсёды успамінаю словы аднаго святога Яна Боцка, які гаварыў: рабіце ўсё, але не грашыце. Рабіце ўсё, што хочаце, але не грашыце. Вось гэта ён заўсёды так гаварыў сваім выхаванкам. Калі ласка, але не грашыце. А каб не грашыць, то трэба знаць Божыя прыказанні. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Кто будет читать молитву верных текст? Да. Бога адзінага ў Тройцы, міласэрнага і літасцівага, цярплівага і шчодрага на ласку, просім за ўсіх людзей на зямлі. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб іх жыццё было праўдзівым адлюстраваннем той супольнай любові, якая ёсць у Богу, Цябе просім. Молімся за біскупаў, каб яны садзейнічалі ўзрастанню ўзаемнай любові і еднасці ў нашым грамадстве. Цябе просім. Молімся за прэзбітараў, каб Божае Слова, якое яны абвяшчаюць, адкрывала людскія сэрцы на прыняцце праўды. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, якія яшчэ не прынялі Езуса, каб яны дазволілі Бога ўвайсці ў сваё жыццё і самі напоўніліся Яго спакоем. Цябе просім. Молімся за дзяцей і моладзь, каб катэхічны год, які заканчваецца, прынёс у іх жыцці трывалы і добры плён. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб удзел у святых таямніцах перамяняў нашае жыццё і ўмацоўваў нас у веры. Цябе просім.
Прашу Бога Усімагутнага за аб здароўі патрэбныя ласкі, Божае благаслаўленне, святло Духа Святого для лекараў. Прашу за Станіслава Лысага і малюся пра заступніцтва айца Фабіяна. Цябе просім. Малюся Божае валадарства для Геннадія Янкоўскага. Цябе просім. Я прашу Бога за супакой у свеце, каб спыніліся войны, асабліва тыя, якія блізка нашых граніцаў, каб мы жылі ў супакоі. Малюся за ўсіх, хто загінуў на гэтых войнах, за ўсіх людзей. Няхай людзі зразумеюць, што вайна – гэта самае страшнае, это забойства чалавека. Прашу Духа Святого, каб садзейнічаў хутчэйшаму заканчэнню канфліктаў, асабліва ў нашых суседзей. Цябе просім. Малюся і прашу Бога Усімагутнага таксама за ўсіх несправядліва асуджаных. Інтэнцыя святога айца на гэты месяц Папы Рымскага была такая, каб супыніліся насілля, каб прыпынілася насілле, асабліва здзекі над другім чалавекам, асабліва ў турмах. Я малю Пана Бога Усімагутнага ў інтэнцыі святога айца і прашу Бога Усімагутнага, асабліва за людзей, якія несправядліва асуджаныя. Цябе просім. І таксама я хацеў бы тоже падчас гэтай святой імшы памаліцца, папрасіць і падзякаваць. Як мне сказалі, што далі згоду, узгаднілі, што мы атрымаем гэтую кавалачак зямлі, дзе быў калісьці наш стары касцёл, што мы яго атрымаем і што можам там зрабіць нейкую памятку пра гэтае месца. Мы ўжо зрабілі і можам далей працаваць на гэтым месцы. Я дзякую уладзе облвыканкама і нашай раённай уладзе, што вось далі такую згоду. Няхай Пан Бог ім благаслаўляе. Дзякую за іхняе садзейнічанне ў нашым рэлігійным жыцці, ў нашым горадзе, асаблівым чынам. Няхай Пан Бог благаслаўляе ім гэтым. Гэта, напэўна, для нас такая, мы можам вызнаваць нашу веру без асаблівых клопатаў. Няхай Пан Бог благаславіць, дасць ім мудрасць, дасць ім Духа Святога, каб мудра чынілі сваё служэнне. Цябе просім. Я хачу памаліцца таксама і папрасіць Божага благаслаўлення для ўсіх ахвярадаўцаў будаўніцтва нашага касцёла і асабліва за ўсіх ахвярадаўцаў Новасвежанскага касцёла. Няхай Пан Бог благаславіць ім, каб мы маглі зрабіць гэты храм Божий так дастойны, каб, як я ўжо гаварыў, каб яшчэ мог пастаяць пару тысяч гадоў, а там ужо яшчэ будзем рамонт рабіць, это самае далей. Пагэтаму няхай Боженька благаслаўляе нам, каб мы зрабілі дастойна гэта, дастойна храма Божага, бо это самае найважнейшае. Я неяк чытаў і дакументы розныя пра будаўніцтва касцёлаў, што гэта павінна быць дастойна, бо гэта храм Божий. І калі мы чытаем Святое Пісанне, як рабілі Іерусалімскую святыню, як людзі рабілі гэта як найлепей, стараліся зрабіць як найлепей. Кажуць, як у нас сёння гавораць, аж са шкуры вылазілі, каб зрабіць добра, каб перад Панам Богам зрабіць гэта як найлепей, найпрыгажэй. Поэтому мы маем столькі шэдэўраў у Еўропе, ўсюды помнікаў культуры, рэлігійнай культуры, рэлігійнага духа чалавека. Няхай Пан Бог нам благаслаўляе, благаславіць усім нашым ахвярадаўцам. Цябе просім. Божа адзіны ў Тройцы, Ты аказваеш нам сваю любоў. Выслухай нашыя малітвы, учыні, каб наше жыццё згаджалася з вызнаванай верай праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дайце. Складаем на алтарь камень.
хочем быть с тобою не разом, твою величие, могутность вечно, как говорить. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутным. Нехай Пан Бог прийме Пане наш Боже, мы звертаемся до Тебе и покорно просим, освяти наши дары, и праз гэтую ахвяру учини нас самых для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. и с Духом Твоим. Угору сердце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это исправедливо. За правды годно это и справедливо, слушно и забавенно. Каб мы завсёды и всюду Тебе складали подяку, Пане святый, Ойча всемогутный, вечный Божа, Ты за единородным Твоим Сыном и Духом Святым, один и Бог и один и Пан, не праз единство особы, але праз единство сутности, особа у Тройцы. А то є, что мы, дякуючи Твоему открытию, верим об Твоей славе, без одрознения вызнаем так само в Твоим Сыне и об Духу Святым. Таким чином, визнаючи соправдне вечное богоство, мы ушановуем три Божия особы одной сутности и ровной величи. Гэтую величь прославляют усе анёлы и арханёлы, херувимы и серафимы, якія не перестают штоденно повторять у один голос вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хозяина вышиня, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хозяина вышиня. Соправды, Боже, Ты святый и справедливо хвалит Тебе все Твое створение. Образ Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенною мocою Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно сбираешь народ свой, кого до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности з усім костелом у перший день тыдня, коли Иисус Христос у воскрес, и спаслав на апостолов Духа Святого през Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти мocою Духа Твоего гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сеяны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, коли был выдадзены, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим вучням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе
видана. Христе, Сине Бога живего, змилуйся на нам. Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Бярите і пійте з його усе, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита дзеля отпущення грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры. Пане, успамінаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Його цудовне воскресення в небо в шесть і чекаючи другого престя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его, як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивленный. Дозволь, каб мы, усмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв с Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юсофом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Гавриилом, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови и костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто в ласці Твоей дошел з этого свету, милостиво прими у володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ними завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана наша, праз якого дорваєш свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала праз усе веки вечные. Памятуючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсюди вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися звалцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство и моц, и хвала навеки. Пане
Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего. И будь ласкав и згодно с Твоей волей дариться супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Покой Пана нехай заусюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою, и с Духом Твоим. Иди сюда, пожалуйста. Благословляй, ну, пойди. Baranku Božий, який береш на себе враги світу, змилуйся над нами. Baranku Božий, який береш на себе враги світу, змилуйся над нами. Baranku Božий, який береш на себе враги світу, подари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликаны на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Покольки ви сини, послав Бог у ваше серце Духа Сина Свого, який ускликає Абба Ойча. Противная хвала, могутность обрыня,
Молимся. Пане наш Боже, сакрамент, який ми прийняли, і віра в одиного Бога у святой неподільної Троїці, нехай принесуть нам збавлення душі і тіла праз Христа, Пана нашого. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай яко знішить Пан Бог. Мудрою Божою, у пекло сатану і інших злих духов, які нас душа Што тычыцца гэтага тыдня. 5 чэрвеня панядзелак, заўтра ўспамін святого Баніфацыя, біскупа і мучаніка. 8 чэрвеня ў чацвер урачыстасць найсвяцейшага цела і крыві Пана нашага Езуса Хрыста. Божае цела мы называем. Звычайна, па традыцыі ў гэты дзень адбываецца працэсіі Божага цела. У нас гэтая працэсія перанясецца ў сувязі з тым, што ў нас гэта працоўны дзень, пераносіцца на нядзелю. У гэты дзень імша ў нас у 9:19 у касцёле, і пасля імшы проста будзе выстаўленне найсвяцейшага сакрамента, прачытаем літанію, памолімся літанне да сэрца Пана Езуса і паблагаславім найсвяцейшым сакраментам, каб ўсё ж такі быў нейкі такі акцэнт на што тычыцца гэтага свята, гэтай урачыстасці у гэты дзень. У нядзелю, дарагія, што нядзеля? У нядзелю у нас будзе парадак святой імшы наступным чынам. Парадак. То есть гэта тычыцца усей нашай парафіі, нават двух парафій, Новасвержанскай і Сталпецкай парафіі. У 8 гадзін раніцы будзе святая імша, так як у нас два ксяндза, у 8 гадзін раніцы будзе святая імша і ў Ацэдзе, і ў Жацерава. Для тых, хто не зможа прыйсці на працэсію у 8 гадзін раніцы. Затым імша будзе ў 10 часоў раніцы каля касцёла чи ў касцёле, у залежнасці, як там будзе у нас сітуацыя. Я прасіў бы зайсці на гэтым тыдні, паглядзець, прыбраць касцёл, можа імшу зробім у касцёле. Паглядзім, як сітуацыя. Кажуць, не будзем шаблямі махаць, таму што чаму не будзем махаць шаблямі? Тому что там трэба до конца, в конце концов зрабіць, потом помыть, вытирать, а не ходить носиться туды-сюды. Но мы постараемся, да, ось за гэты тыдзень, каб максимум было зроблена і пафарбавана па меры магчымасці, хотя бы потолок 100% пафарбаваны ў касцёле. Вот, поэтому у 10 часов будзе святая імша у Новым Свержні. І затым выйдзе працэсія. Працэсія будзе наступным чынам ісці. То есть, я хочу падкрэсліць, што ў 9:30 тут імшы не будзе. У 9:30 тут імшы не будзе. 10 часов імша там начинаецца, потом працэсія. Идем працэсіі, доходзім до амбулаторыі Свержанскай, там постарайтеся, новасвержанцы, зрабіць алтарык. Каля амбулаторыі там есть трохи месца, і там якім-небудзь такім удобным месцы постарайтеся зорганізавацца. Калі што трэба падвязці, гаварыце, падвязём, ці самі там столік, які-небудзь дэкарацыю якую-небудзь, і там зрабіце алтарык каля той самай амбулаторыі. Мы там будзе першы прыпынак, будзе там. То есть мы выходзім з касцёла і адразу ідём да амбулаторыі, першы прыпынак там. Другі прыпынак будзе каля крыжа, што пры мосце Нёманы. Вот, каля гэтага крыжа будзе другі прыпынак, і за гэты алтарык будуць адказныя колы ружанцовыя Маці Божай, суцяшэнне Маці Божай Шкаплернай. Трэці алтарык будзе ў Стоўбцах на тэрыторыі старога касцёла, там на тэрыторыі самой, падрыхтуюць ружы Маці Божай Вострабранскай і Маці Божай з Лурд. Чацвёрты алтар насупраць магазина гаспадарчых тавараў Мастак. Это тут, на этой стаянцы, вось тут будзе чацвёрты алтар. Не каля касцёла, там зробіць, і там падрыхтуюць ружы
беззаганное зачатие Найсвятейшей Панны Марии, Святой Тересы, Дитятка Езус. Я бы попросил не только там, что ружа, але кто может допомогти, допоможите, придите, коли ласка. Далее процессия завершится святой мшою у костеле у Столбцах на 12:30. Кто не будет удельничать у процессии, как были уже тут 12:30. Процессия придет сюда, придя 12:30, то есть имша начнется не ранее, чем 12:30, 100%. А напевно начнется трохи позднее. Поэтому почекаем тут. Я кажу на 12:30, это значит, как уже кто пришел на имшу, были тут. І прийде процесія, розпочнеться свята імша. Затим, я ще раз попереджую, що це на території двох парафій імша, каб ніхто. У 16:00 у нас буде святая імша у вёсцы Полосня, там, де була каплиця святого Антонія на могилках, у гонор святого Антонія. Ось, поэтому, хто там з Полосні, запрошую на эту святую імшу. Не забудьте, там вот и лес. Не забудьте от комаров пшикалку взять, каб вас не съели. Поэтому мы там помолимся святую мшу. И затем будет святая мша вечером у неделю 18:00, у наступную неделю тут у костеле. И на этом наступная неделя ось такий порядок, я думаю, что всем зрозумело. Я запрошаю першокомунійних дівчинок на репетицію у суботу к 18:00 для уділу у процесії 11 червня. 10 червня у суботу 18:00 ті дівчинки, які були у першій комунійній, і не тільки, каб прийшли, каб удільничати у процесі, посипати квіточки, ось поучилися, як правильно ходити, як правильно робити. Ну, тут сколько? Тут, знаете, я так подлічив, тут усього там 5 километров, 200-300 метров есть от Свержинского костела, как дойти до костела Столпецкого. 5 километров 300 метров. Это в сумме, если процессия, 1,5 часа можно идти так, со спевами, не спешаючися, можно пройти. Кто может пройти одну стацию, нехай подойдя до старого костела, 2 стації, нехай підійде до моста, чи під'їде до моста у Столпецького між стовпцями. Хто хоч трошечки може підійти, хто зовсім мало може підійти, нехай хоч на 4-ю стацію прийде, сюди почекає. Поэтому кожен може пройти, і кожен може так ахвіруватися Пану Богу, ось, і подякувати за ласки, і попросити у Пана Бога потрібних ласків на завтра, на кожне наше день життя. Ось гэта, што тычыць. За 2 тижні, недзе 18 числа, на імшы на 12:00, тут будзе арцыбіскуп Тадеуш Кандрушевич, можа яшчэ хто пад'едзе са святароў чи біскупаў, абяцаюць прыехаць. Будзе там у нас такая невялікая урачыстасць, прыурочана к 400-годдзю нашай парафіі, а так само 30-годдзе майго святарства будет тут. Что треба будет зрабіць? Ну, мы попробуем зрабіць тут навокал касёла. Не будем робить никаких приемов специальных, але для усіх мы тут троху палаткаў зробім, скосім траву, палаткаў зробім. Домовлюся, може, кто-нибудь, вось, мы свои почастунки принесем, как для всей парафии тут можно походить. Я там запросил еще тоже моих знакомых, они тут приедут, тоже зробим такие, ось, кожный может почастоваться, все мы почастуемся, тут кто что может зробить, и парафия, и іншие так буду просить, как ось, это была такая наша особистая парафіяльная урачыстасць. Падзякуем Богу за 400 год. Гэтай нагодзе, 400-годдзя, гэтай нагодзе, я думаю, што будзе падрыхтаваны абраз Маці Божай Астрабрамскай, бо як бы абраз амаль зроблены. Мы тут працуем таксама над іншымі элементамі гэтага абраза, які будзе знаходзіцца над уваходом касцёла, і гэта будзе як падзяка, там будзе подпіс у гонар 400-годдзя нашай парафіі. Вось такі абраз Маці Божай Астрабрамскай над уваходом у касцёл папробуем рабіць, і тады таксама папросім біскупа, каб пасвянціў гэты абраз таксама.
начнем потихоньку свянціць, што ў касцёле, на касцёле і так далее, і так далее. І вось будзем рыхтаваць, а я дамаўляўся з біскупам. У нас, в прынцыпе, ўсё гатова, нават так, як ёсць. І мы спадзяемся, што будуць некаторыя яшчэ справы гатовыя, яшчэ вось мы прымерку рабілі, будзе частка алтара гатовая, таксама выразаная. Таксама будзе вось так, дзе табернакулем, так прыгожа будзе тут это самае. А ўжо остальную частку алтара ўжо будзем сколькі потихоньку там выразаць, рабіць. Это будзе доўгая песня, это будзе готика такая чистая, прыгожая готика, выразаная ўсё тут з дуба. Поэтому гэта і каштуе, але таксама гэта марудная, прыгожа. Вось поэтому так троху будзе. Я дзякую вам усім за ваши ахвяраванні на будову касцёла. І знаете, что, мои дорогие, мы зробім дапамогу для касцёла у Налібоках, для ксяндза Мар'яна Шершня, які там этот самы крые касцёл, дах робіць на касцёле, новы мяняе дах. Вось ён там вельмі вялікі касцёл, вельмі вялікі дах, знаете, вельмі больше, дарэчы, больше, чым у нас дах. Там намного больше. Ну, не намного, но больше дах. Поэтому там цена так, соответственно, довольно кусачая для парафии. И он нам колисти допомагал, як казал, мне это не за моей памяти, что нам говорит, мы быка выгодовали тут на яблоках, каля моей хаты, продали его на мясокомбинат, и все гроши были перечислены столбцем для парафии. А и так он уже за мою будучыню. И он тут привозил мне после колядные такие ахвяравания, такие добрые ахвяравания на то, как мы могли вести далее будовництво костела. Поэтому целый этот месяц, червень, мы будем собирать сродки, можно в киоску сдавать, там будет скарбонка специально, мы запишем. Это сколько соберем за месяц для его, столько передадим. Может, там позднее еще допоможем, что вось. Але покуль вось гэты месяц червень мы допоможем ему. Чим зможем, тим допоможем, хоть троху, як кажуть, знаете, потихоньку, і допоможем йому трошечки у його праці. А тим більше у нас много парафіянів з того регіону, з той парафії, поэтому так само будем так сутешені, що ось таким чином допоможем і там. Яшчэ, што тычыць, у нас есть 6 номер часопіса «Аве Марія», журнала «Діалог». Заклікаю набываць іх, там вельмі прыгожыя артыкулы, статьи, якраз пра чэрвень месяц, пра набажэнства Найсвяцейшае сэрца Езуса. Ёсць новы малітоўнік «Ойча наш», новае выданне. І таксама іншыя кніжкі, якія ёсць, каталіцкая літаратура, набывайце. Я вельмі удзячны вам за вашу всякую допомогу. Нехай Пан Бог благословляє. Прийміть Божие благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Идите у спокої Христа. Дякуем Пану Богу. Помолимся про заступництво Отца Фабіяна. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширалися род братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвіщаючи Слово Твоє, уділяючи святые сакраменти. Одари лаской хвали алтара слугу Твоего Отца Фабіяна, заступника Стовпецкого, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу Айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого, хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як була спрад веку, тепер і завжди, На веки вечные. Аминь.